Кніга памяці 2020. Гэткую назву мае праект, які распачаў кіраўнік фонду «Беларусь-2020» Северын Квяткоўскі разам з камандаю. На гэтым этапе заклікаюць далучыцца ідэямі ўсіх ахвотных, а падтрымаць фінансава таксама. І галоўнае ж пытанне, на якое прапануе адказаць праект, што мы скажам нашым дзецям пра 2020 год. Са словаў Северына Квяткоўскага, зрэшты, не толькі яго, у сённяшняй Беларусі людзям сціраюць памяці пра 2020 і пра ранейшыя падзеі найноўшай гісторыі нашай краіны. А дзеці, якія растуць за мяжой, увогуле мала што ведаюць пра падзеі пяцігадовай даўніны. У праекту «Кніга памяці 2020» ёсць канцэпт і план рэалізацыі, а на паўгода для яго патрэбныя пакуль 7400 еўраў. Паводле аўтараў, у будучыні праект можа вырасці ў, напрыклад, Інстытут беларускай ідэі. Ну што ж, падрабязней пагаворам пра гэтую ідэю з Северынам Квяткоўскім, пісьменнікам і кіраўніком праекту «Кніга памяці 2020». Вітаем вас. Добрый день. Ну што ж, што будзе ўяўляць сабой кніга, з чаго яна будзе складацца? Гэта будуць гісторыі, гэта будзе гісторыя людзей, сем'яў, ці гэта будзе інтэрпрэтацыя, расповед пра тыя падзеі? Чаго нам чакаць? Калі пытанне менавіта пра форму, кніга будзе рабіцца так, каб з яе можна будзе адразу рабіць міні-серыял. То есть она будзе вельмі візуалізаваная, сам тэкст будзе апісваць рэчы з розных бакоў, ад герояў з вуліцы да, напрыклад, людзей, якія ўсё чуюць з камер валадаркі ці з-за КДБ, іх уражанні. Гэта будуць такія людзі, што называецца, простыя, да, і людзі, якія вядомыя і якія по-свойму прымалі рашэнне, як рабіць, як дзейнічаць. Гэта мусіць быць першая сама кніга, яна мусіць быць вельмі рэпрэзентатыўнай. І яшчэ я вельмі хачу падкрэсліць, што каб не было вялікіх спрэчак, перасоўвання коўдры, бо такая вераемнасць ёсць, мы хочам фокусавацца ў першым томе, бо это ж не одна кніга. Кніга — это як праект, то есть мы плануем шмат розных дзейнасцяў. Так вось, сама першая кніга, сам першы том, мы сфокусуемся на феномене калектыўнага лідарства, бо фактычна ж на той момант все прэтэндэнты ўжо былі у вязніцы. Новы прэтэндэнтка Светлана Ціхановская з'ехала вымушана. І тое, што адбывалася, чаму нам цяжка за мяжой тлумачыць, дарэчы? Таму што беспрэцэдэнтная з'ява. І вось на гэта мы будзем канцэнтравацца. Я магу шмат распавядаць, таму лепш задавайце пытанні. Уласна, маё пытанне палягае на тым, ці не запозна зараз рабіць гэты праект, бо за 5,5 гадоў ўжо шмат чаго было зроблена, напісана, шмат людзей выказалася і мела адпаведныя наступствы праз гэта. У тым ліку, я думаю, што зараз ужо па гэтым 5 гадам наступае нейкае ў людзей у большай ступені абстрагавання тых падзеяў. Ці вы не заўважылі гэтага абстрагавання ад 2020 года, альбо людзі хочуць жыць ужо іншым жыццём, тут і цяпер? Слухайце, калі вы гаворыце пра тых людзей, якія ў эміграцыі, якія проста стаміліся ад стрэса пастаяннага, гэта не звязана з 2020 годам наўпрост, а відаць з тым, што ў эміграцыі складана. Людзі, якія выходзяць зараз з турмаў, і я чытаю іх у Фейсбуку, напрыклад, часта это мои знаёмыя, яны кароткімі сваімі ўспамінамі ажыўляюць цэлыя дыскусіі. Наконт шмат сказана, шчыра кажучы, а што сказана? Я часта прашу людзей проста працытаваць вашу візію. Што вы можаце школьніку сказаць? 5гадоваму чалавеку, 10гадоваму чалавеку і 15гадоваму чалавеку, як вы каротка можаце патлумачыць. І ніхто не можа гэтага зрабіць, таму што не было калектыўнага абмеркавання.
І гэта самая вялікая праблема. Плюс тое, што сціраецца памяць, пра што ўжо было сказана, двумя спосабамі. Першы рэпрэсіі, і людзі самі выдаляюць відэо самыя розныя і не каментуюць. І нават мае удзельнікі праекту, з якімі я зараз працую, яны пакуль просяць, ну і таксама іх не называюць. Я фактычна спікер. Гэта адна праблема. Ну і другая праблема, шмат сказана. Я бачу шмат эмоцый і нагрувашчанне фактаў, якія нікім не апрацаваныя апроч навукоўцаў. Навукоўцы працуюць з фактамі. Але ведаеце, калі б у мяне ёсць цудоўны прыклад са старажытнай Літвой і Ермаловічам, які быў настаўнік беларускай мовы літаратуры, а не гісторык. Так вось, калі б не ён, мы дагэтуль бы не ведалі пра старажытную Літву і пра старажытную беларускую дзяржаўнасць, а гісторыкі, навукоўцы дагэтуль бы спрачаліся. Так вось, мой праект, ён папулярызатарскі і асветніцкі. Разумееце? І вось гэты масток паміж навукоўцамі... слова, цяпер у школах падзеі 2020 года падаюць як спробу дзяржаўнага пераварота, і, на мой погляд, дзесьці сапраўды патрэбны такі альтэрнатыўны падручнік ці кніга, але на каго разлічаны ваш праект? Ці ён разлічаны на школьнікаў, дзяцей унутры Беларусі, ці ўсё ж такі на эміграцыю? Калі на тых, хто унутры, то ці не будзе гэта небяспечнай кнігай? Не, слухайте, зараз інтэрнет і, што тут, пачытаў, людзі маладыя ведаюць, як глядзець в інтэрнэце так, каб не пакідаць слідоў. Это першае. Значыць, кніга абавязкова будзе зроблена пад кіраўніцтвам, дакладней не кіраўніцтвам, пад наглядам экспертаў. То есть пісацца яна будзе з улікам пісьменнікаў, якія працуюць на школьную аўдыторыю, то есть псіхалогія падачы інфармацыі для школьнікаў розных узростаў. І будуць эксперты, то есть гэтая кніга, апроч таго, што яна мусіць быць проста лёгкай і чытабельнай, яна яшчэ мусіць быць дапаможнікам у адукацыйным працэсе. Наконт таго, што падаецца пра 2020 год. Ведаеце, задоўга да 2020 года, калі я працаваў рэпарцёрам, я рабіў пытанне з адным пытаннем, калі пачалася незалежнасць беларускай дзяржавы ў 20 стагоддзі. І мне казалі многія ў 94 годзе. То есть ужо тады памяць сціралася, што з 91 па 94 нібыта нічога не было. То есть все пачыналася з Лукашэнкі. І паколькі у нас не вельмі шмат часу засталося, так, разумею вашу думку, паколькі у нас не вельмі шмат часу засталося, падкажыце, як больш азнаёміцца з вашым праектам і як яго падтрымаць? Куды трэба зайсці нашым гледачам, каб гэта зрабіць? Наберыце, калі ласка, у Фейсбуку Беларусь 2020, слово фундацыя лацінкай, альбо кірыліцай. Знайдзіце мяне, Севярын Квяткоўскі, зноў жа ў Фейсбук. Я разумею, што ёсць Інстаграм і Тэлеграм і іншае. Мы да ўсяго гэтага яшчэ дабярэмся. Паколькі ў Польшы Фейсбук это нумар 1 пляцоўка, то я з маімі сябрамі, мы пакуль з ёй працуем. Просто наберыце пошуку «Кніга памяці 2020» і выдасць. І мы ж не толькі збіраем данаты, таму што шмат людзей будзе задзейнічана. Разумееце, я як пісьменнік магу проста сесці і напісаць за 2 месяцы. Але гэта будзе моя аўтарская рэалізацыя. А я хачу, каб гэта быў падручнік фактычна, але цікава напісаны. І мы чакаем ідэі, каментары. Ось, напрыклад, вядомы паблік беларусы ў Варшаве, там уже дыскусія была тут шворы. Я всяго толькі суткі, як пачаў гэтую дзейнасць по прамоцыі, ўжо пайшлі першыя рэакцыі, крытычныя заўвагі. Я нават ведаю, каму можа не спадабацца. Колькі у нас хвілін? Скажыце, калі ласка. На жаль, у нас ужо эфір акурат ідзе далей. Хацелі б вам падзякаваць за аповед і хаця б за прэзентацыю гэтага праекта. Я думаю, што яшчэ неаднаразова, Севярын, будзем да цябе звяртацца і надалей, як будзе ісці гэта вельмі важная ідэя.